Беларусь тыдзень пражыла без Лукашэнкі, які па вяртанні так і не з'явіўся на сённяшніх святочных мерапрыемствах на кургане славы. Цяжкая камандзіроўка далася ў знакі. Беларусы з пашкоджанага выбухам аўтобуса ў Бранскай вобласці распавялі, як гэта было. Міліцейскага начальніка адправілі ў адстаўку, а спёка пашкодзіла дарогі. А таксама дзе можна пасмажыць шашлыкі. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Лукашенко не з'явіўся сёння на ўрачыстым ускладанні кветак на кургане славы. Да манументу склалі толькі вянок ад ягонага імя. Магчыма, пэўная пасіўнасць у адзін з самых важных для рэжыму дзён, звязаная з нядаўнім міжнародным турнэ Лукашэнкі. Напярэдадні ў Інданезіі Лукашэнку сустракалі з усімі дзяржаўнымі ўшанаваннямі. Увагу, аднак, прыцягнуў ягоны стан. Лукашенко кульгаў, некалькі разоў выціраў з твару пот і папраўляў касцюм. Пасля пад'ёмаў па прыступках падчас выканання гімну было заўважна, што ён цяжка дыхае. Між тым, з афіцыйным днём незалежнасці Лукашэнку павіншаваў Дональд Трамп. Цытата: «Гэты дзень прысвечаны вызваленню Менску ад нацысцкай акупацыі і назаўжды застанецца напамінам пра барацьбу беларускага народа за свабоду. Вам і народу Беларусі я перадаю свае шчырыя пажаданні мірнага і квітнеючага года і спадзяюся на сустрэчу з вамі ў будучыні». Пасажыры аўтобуса з Беларусі, які 2 ліпеня трапіў пад атаку беспілотнікаў у Бранскай вобласці Расіі, апавялі пра перажытае. Паводле гамяльчанкі Алесі, якая палічыла разумным ехаць з мужам і дзецьмі на мора ў Анапу праз ваюючую краіну, спачатку прагучаў моцны выбух. Муж крыкнуў, што гэта быў дрон. Пасля ўдару пачалося задымленне, у салоне ўзнікла паніка, дзеці пачалі крычаць. Адна з пасажырак таксама сцвярджае, што ўдараў было некалькі, а атакі адбываліся ў моманты, калі побач збіралася вялікая колькасць людзей або пачыналася эвакуацыя. Паводле ранейшай інфармацыі, у выніку інцыдэнту былі пашкоджаныя беларускія аўтобусы і 3 беларускія фуры, адна з якіх цалкам згарэла. Выбудаваная Лукашэнкам сістэма без яго не працуе. Гэтак палітычны аглядальнік Александр Фрыдман пракаментаваў рэакцыю афіцыйнага Менску на атаку беспілотніка па аўтобусе з беларускімі турыстамі ў Бранскай вобласці Расіі. Атака адбылася падчас наведвання Лукашэнкам М'янмы. Паводле Фрыдмана, заявы беларускіх чыноўнікаў і дзяржаўных медыяў супярэчылі адна адной. Розніліся версіі здарэння, інфармацыя пра пацярпелых і ацэнка таго, хто нясе адказнасць. Напрыклад, сакратар Савету бяспекі Александр Вальфовіч заявіў, што гэта была выпадковасць, а не мэтанакіраваны ўдар па беларускім аўтобусе. Пры гэтым ён не ўдакладняў, чый беспілотнік і не абвінавачваў Украіны. Затое ананімнаму тэлеграм-каналу «Невальфовіч», які звязваюць з Міністэрствам абароны Беларусі, ужо ўсё быццам бы загадзя вядома. Кіеўскі рэжым ізноў атакаваў цывільны аўтобус. Пры гэтым дзяржаўная кампанія «Белта» ў сваім матэрыяле дбайна прыбрала ўсе ўзгадкі ўкраіны. Розніліся версіі пра колькасць пацярпелых ды іхны стан. Гэтая гісторыя, паводле аналітыка, добрая нагода для Лукашэнкі падумаць пра жыццяздольнасць створанай ім у Беларусі сістэмы. Падрабязна з меркаваннем Александра Фрыдмана знаёмцеся на belsat.eu. Беларускія карткі за мяжою працуюць усё менш прадказальна. Паводле абноўленага агляду Белсату, сітуацыя для ўладальнікаў картак беларускіх банкаў за апошнія месяцы пагоршылася. Найбольш істотная змена ў канцы красавіка. Карткі Мастеркард ад Альфа-банку, Белаграпрамбанку і Белгаспрамбанку перасталі працаваць у большасці краінаў Еўразвязу, а таксама ў Вялікай Брытаніі ды краінах Еўрапейскай эканамічнай зоны. Агулам беларусы ўсё часцей паведамляюць пра збоі нават з карткамі банкаў, якія не пад міжнароднымі санкцыямі. Асабліва шмат скаргаў паступае з Францыі. Паводле экспертаў, поспех плацяжу больш залежыць нават не ад краіны, але ад банку ці арганізацыі, што прымае аплату карткаю беларускай фінансавай установы. Дарэчы, рэзервацыя гатэляў праз сервіс booking.com і пакупка авіяквіткоў з аплатаю з беларускіх картак стала спрацоўваць, мяркуючы з форумаў, часцей. Але праблемы па-ранейшаму могуць узнікнуць. Перад паездкаю за мяжу спецыялісты рэкамендуюць праверыць свежыя водгукі наконт працы картак у патрэбнай краіне, мець пры сабе некалькі картак розных банкаў і запас наяўнай валюты. Таксама ў некаторых выпадках можа дапамагчы аплата праз замежныя віртуальныя гаманцы. Падрабязнасці ў грунтоўным матэрыяле Алеся Новаборскага на belsat.eu.
У Магілёве на святлафорах адключылі таймеры зваротнага адліку. У ДАІ тлумачаць гэта небяспечным эфектам апошняй секунды. Маўляў, кіроўцы бачаць, што да змены сігналу засталася секунда і пачынаюць паскарацца, каб паспець праехаць скрыжаванне. Пешаходы, наадварот, выбегаюць на праезную частку, калі да чырвонага застаюцца 2-3 секунды. Навуковыя даследаванні, аднак, пакуль не даюць адназначнага адказу. Працы з ЗША, Польшчы, Кітаю, Інданезіі і Канады паказваюць супярэчлівыя вынікі. У адных выпадках таймеры на святлафорах зніжаюць колькасць парушэнняў, у іншых, наадварот, заахвочваюць да рызыкоўных манеўраў. Даследнікі сыходзяцца ў адным, усё залежыць ад канкрэтнага скрыжавання, арганізацыі руху і паводзінаў кіроўцаў. У чым спецыялісты больш-менш упэўненыя, дык гэта ў тым, што лішняя інфармацыя перашкаджае кіроўцам канцэнтравацца на дарозе. Падрабязнасці на belsat.eu. Анамальная спёка ў Беларусі пачала разбураць дарогі. На трасе М3 каля Раўбічаў бетоннае пакрыццё паднялося і патрэскалася. Гэта наўпрост стварае небяспеку для кіроўцаў. Дарожнікі тлумачаць, што прычына ў тым ліку ў асаблівасці старой савецкай тэхналогіі будаўніцтва. Маўляў, пры моцным награванні бетонныя пліты пашыраюцца. На старых трасах, пабудаваных яшчэ ў 1980-х, не было спецыяльных элементаў, якія стрымліваюць іх зрушэнне. Таму ў спёку пліты могуць паднімацца і дэфармаваць дарожнае пакрыццё. Дарожныя службы сцвярджаюць, што зліквідуюць такія пашкоджанні цягам 2-3 гадзінаў пасля паведамлення. Кіроўцаў просяць быць асабліва уважлівымі і паведамляць пра небяспечныя ўчасткі на нумар 125. Калі ж праз дэфармацыю дарогі адбылося ДТЗ, неабходна выклікаць ДАІ, зафіксаваць пашкоджанні і звярнуцца ў дарожную арганізацыю для афармлення страхавога выпадку. А як вы паводзіце сябе на дарогах? У Берасці абмяркоўваюць гісторыю, якая выклікала шырокі рэзананс у соцсетках. На ажыўленым скрыжаванні ў дзяўчыны заглухла аўта, а ў выніку паласа руху аказалася заблакаваная. Аднак замест дапамогі кіроўца спачатку сутыкнулася з абразамі. З машыны, у якой ехалі некалькі мужчынаў, у ейны бок прагучалі крыкі і лаянка. Пазней дзяўчына напісала пра гэта ў соцсетках, і ейная гісторыя сабрала дзясяткі тысяч праглядаў і каментароў. Большасць карыстальнікаў асудзіла паводзіны кіроўцаў і адзначыла, што ў такіх сітуацыях найважнейшая ўзаемадапамога. Гісторыя скончылася добра, адзін з мінакоў усё ж спыніўся, дапамог завесці аўтамабіль. Свет не без добрых людзей, напісала дзяўчына. У Беларусі могуць павялічыць мінімальную гарантаваную хуткасць мабільнага інтэрнэту з 1 до 2 мегабітаў за секунду. Пра гэта заявіў першы намеснік міністра сувязі і інфарматызацыі Павел Ткач. Што праўда, канкрэтных тэрмінаў ён не называе. Паводле чыноўніка плануюць удвая павялічыць ёмістасць мабільных сетак да 2030 года, а да 2034 пакрыць усю Беларусь сеткаю 5G. Могуць таксама павялічыць аб'ём мабільнага інтэрнэту ў тарыфах з цяперашніх 30 да 40-50 гігабайтаў і, магчыма, падвысяць мінімальную хуткасць. Начальніка нацыянальнага цэнтральнага бюро Інтэрполу ў Беларусі Дмітрыя Мядзведзева адправілі ў адстаўку. Месца Мядзведзева заняў былы намеснік 46-гадовы падпалкоўнік Аляксей Вершаль. Мядзведзеў узначальваў беларускае бюро Інтэрполу некалькі гадоў, аднак супраца арганізацыі з уладамі Беларусі застаецца фактычна паралізаваную. Пасля 2020 года Інтэрпол рэгулярна адмаўляецца выконваць запыты Менску, калі бачыць прыкметы палітычнага пераследу. Яшчэ ў 2024 тагачасны генеральны пракурор Андрэй Швед заяўляў, што Інтэрпол блакуе абвяшчэння асобаў у міжнародны вышук, а краіны захаду нібыта адмаўляюць Беларусі ў экстрадыцыі падазраваных. Дзе афіцыйна можна пячы шашлык у Беларусі? У лясах і лесапарках гатаваць шашлык дазваляюць толькі ў спецыяльна абсталяваных месцах. Перад паездкаю варта праверыць мапу забаронаў Міністэрства лясной гаспадаркі, бо пры высокай пажарнай небяспецы наведваць лес можа быць цалкам забаронена. На гаўбцах, дзіцячых і спартовых пляцоўках, паркоўках, а таксама побач з будынкамі з сухой расліннасцю пячы забаронена. У дварах шматкватэрных дамоў мангал выкарыстоўваць дазваляецца толькі пры выкананні правілаў пажарнай бяспекі. Пры гэтым мясцовыя ўлады або ЖЭС могуць уводзіць дадатковыя абмежаванні. За парушэнне правілаў пагражае штраф да 540 рублёў. Калі ж праз неасцярожнае абыходжанне з агнём узнікае пажар, могуць завесці і крымінальную справу. Так што, сябры, гатуйце адказна і смачна есці. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.